у якія мозги залезли Лукашенку. Что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Лукашенко хвалится урожаем бульбы. А в этом году и в будущем до нового урожая предостаточно. Але яна урадзіла не ўсюды. Фітафтора сожрала, ні Колорадо. Гатунак у гонар сабакі. Чаго Трамп прыедзе ў Мінск? Бацька ему расскажет, як надо Конституцию переписывать. Вот. Добрый дзень. У нас навіны з навінак. Нагадаем, што ў навінках знаходзіцца галоўная беларуская псіхлякарня. А навіны з Беларусі, ды і свету, усё больш нагадваюць навіны менавіта з навінкаўскіх палатаў. Таму пачынаем. Пачнём са здароўя Лукашэнкі. Яму ўжо споўніўся 71 год, з якіх ужо больш за 31 год ён кіруе краінай. Краінай, якую ён часцей называе не Рэспубліка Беларусь, а клачок зямлі. Вядома ж, у 90-х ён збіраўся далучыць гэты клачок да Крамля, а сам сесці на крамлёўскі пасад. Лучше так, батька, езжай по месту прописки. Еще раз я тебя здесь увижу, оторву все. Не далі. Але вернемся да здароўя. Нядаўна Лукашенко пахваліўся, што здаровы як сыр. Там некоторые уже спецслужбы тут, в том числе дружественно, прощупывают. А как здоровье президента? Я говорю, ну вот недавно я первый раз в своей жизни за 2 дня прошел полное медицинское обследование. 2 дня. Что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Нават у мозги залезлі. Што яны яму чэрап ускрывалі? Наўрад ці. А вось у іншае месца яны яму дакладна залезлі. Бо прастату немагчыма праверыць іншым спосабам, як не залезці ў тое месца, куды ён засунуў усю краіну. Але магчыма, мазгі Лукашэнкі і знаходзяцца там, праз што правяраюць прастату. 24 жніўня Лукашенко павіншаваў Украіну з днём незалежнасці. Это пасля таго, як ён дазволіў, каб з тэрыторыі Беларусі на Кіеў пайшлі расійскія войскі, каб з беларускай тэрыторыі ў першыя дні вайны ляцелі ракеты па ўкраінскіх гарадах. Праз Беларусь потым вярталіся ацалелыя расійскія вайскоўцы, якія праз беларускія паштовыя сервісы адпраўлялі сем'ям нарабаванае ўкраінскае дабро. Пасля Лукашенко назваў Зяленска гнідай, і вось зараз ён віншуе ўкраіну. Гэта як у школьным жарце пра звышнахабства. Накласці суседу на парог кучу і яшчэ папрасіць у яго паперку. На днях Лукашенко правёў нараду па бульбе. Нагода была вельмі важная, каб не паўтарыць у краіне бульбянога дэфіцыту, што здарыўся ў Беларусі вясной гэтага году. Кажуць, калі б камуністы пабудавалі ў Сахары камунізм, то праз 70 гадоў там бы скончыўся пясок. А вось Лукашенко уклаўся ў меншы тэрмін. За 30 гадовага кіравання ў Беларусі знікла бульба. І вось цяпер ён прыняў меры, і бульба вырасла. А дзе яна дзенецца, калі сам Лукашенко загадаў? Картофеля, как всегда, в Беларуси достаточно. Ну, а в этом году и в будущем до нового урожая предостаточно. По началу уборки картофеля мы видим, что урожайность неплохая. Але вырасла далёка не ва ўсіх. Вось нашы даўнія вясковыя героі перажываюць, што ў іх ураджай дрэнны. Гляди, пришел до нас. О, Гришка, мы тут обсосываем бульбу. Бульбы нема, во. Голодный год, як выживем, га? А у тебе там под хатой, ці капануты, ці ёсць што? Хто з'ела ўсё, Чорна, і ў мяне. Гаўно там, дзе вышэй каля хлеба ёсць, дык же ж яна вырасла троху, але ж не будет лежаць. Згниеть пятнами вся гэткая побитая говно. А я гэтых Колорадо душила, И каб что не твоя? забрали. А дык что фитофтора сожрала, не Колорадо. Валерий, але мусить будет, не помрем с голоду. Нечто ж сказали по телевизору, что з Ирану привезут. Прычым тут Іран? А пры тым, што нядаўна Ірану дазволілі завозіць у Беларусь бульбу, моркву, рэпу ды іншую гародніну. Гэта ж трэба так дагаспадарыцца, што гародніну, што заўсёды добра расла ў Беларусі пры ўсіх уладах, трэба завозіць аж з далёкай Персіі. Хаця нашы героі бачаць тут чарговую хітрасць.
ядерные боеголовки будет на этой на планет ставить и будет пулять по соседям. Где будешь гэтые ставить? Тут у нас, бацька? Ну. Дык можа гэта... Слухай, а там же ж гэту бульбу, можа яны... Ядерная бульба, можа тая, там же яны абагашчаюць, унук мне казаў, як з Ізраілем тады ваявалі, што там бомбы ядерные уране робяць. Так они, может, эти Ой, ураны вывезут под маркой. Ой, як абагачаць, дык не закупішся. Можа і сапраўды пад выглядам бульбы ды морквы Лукашенко плануе замуціць вайсковае супрацоўніцтва з Іранам? Недарэмна ж іранскі прэзідэнт у Лукашэнкі гасцяваў. А вы як думаеце? А мы вяртаемся да нарады па бульбе. Лукашенко загадаў, каб у хуткім часе ва ўстановах хуткага харчавання не было і духу замежнай бульбы. Толькі свая. Но там должно быть белорусское. Что вы эту гадость американская людям подсовываете? Бульба толькі талачынская, на выперадкі рэпартуюць чыноўнікі. Абавязкова трэба ў гэтыя макі завесці і талачынскае віно. Як жа без яго? Выпіш асілка і будзеш як асілак. А для дамы можна прапанаваць сударушку або двараначку. А вось Паўлінка падыдзе да свядомай спадарожніцы. І будзе вам ачараванне і наслаждение. А што тычыцца гадасці, дык неяк з Амерыкі заўважана не было. Затое з Расеі колькі хочаш. Унь не паспяваюць забараняць. То мяса ў Расеі ў мясны выраб забудуцца пакласці, то малака ў малочны. Сою з пальмавым алеем ім танней купляць, чым прадукты ў Лукашэнкі. Вось нават бульбу расейскую ў Беларусі з-за гэта забаранілі. Згадаў Лукашенко і пра Трампа. Маўляў, это вельмі ж он любіць амерыканскую ежу. Трамп, мне рассказывали его друзья, он за собой фургон таскает. Фургон, и в фургоне этот Биг Мак. Он любит это. Но похудел, килограмм на 20 похудел, молодец. За Трампам носяць сумкі з ежай, а за Пуціным чемаданы з іншай прадукцыі. Дарэчы, пра Трампа. Лукашенко спадзяецца, што Трамп хутка наведае Мінск. Можа, чаму навучыць Лукашенку? Але нашы героі думаюць, што наадварот. Слухай, што там кажуць у вас? Казалі, Ой, у мяне кепка ёсць, я магу а сустракаць. калі прыедзець па радіо, трылудзіць. З Можа, раніцы. бацьку чаму научыць? Што сказаў? Бацька ўжо сам знаеце, ён у нас Он у сам нас хочет усё. научиться, як 30 годов власть может. Во, ён Сказал великий президент, и он же ему завидует, что ты только там у своей Америцы 2 сроки может быть, и все. Ну, гэта ж з азербайджанскім, як тады казаў. Трамп толькі сказаў, што 28 гадоў власці. Трамп уже задумывацца стаў, Ну, што а яму тут надо более перапісаць. 30 уже. Ну, так ён прыедзе, пэўна, бацька яму раскажыць, як надо конституцию переписывать. Вот, пэўна, за опытом Ну, прыедзе. только что он уже старый не успеет, а так столько побыть, как он. Тым часам Лукашенко пакуе мяшкі з бульбай, павязе ў Пекіну падарункі іншым кіраўнікам. Усё па-вясковаму, па-сялянску. Вот я собрал 10 корзин по 3 мешочка, по 5 килограмм. Это завтра в Китай я собрал и каждому президенту, там подписано все, льняные мешки. Ну, Путин, понятно, он меня просит картошки дать, своей белорусской. Весной говорит, нет, в Беларуси нет. Я ему потом говорю, что ты в телевизор говоришь? Нету картошки, ты всю вывез ее. Нет, говорит, и у нас нету. Вот я ему сейчас завезу свежей картошки. Цікавы маршрут он выбраў, каб даставіць бульбу ў Маскву Пуціну, праз Пекін. Так яна і зелянець можа па дарозе. Цікава, для Трампа таксама прыгатаваў. Як думаеце? Здзіўляюць і назвы новых гатункаў бульбы, што вывелі беларускія селекцыянеры. Умка, это зразумела. Трэба ж прагнуцца перад Лукашэнкам. Ці пад Лукашэнку, як там правільна. А гарантыя, гэта, відаць, у памяць пра тыя гаранты, якія Лукашенко даваў 2 гады таму Прыгожыну. Бацька гаспадар свайму слову. Слова даў, сам і забраў. На мінскім стадыёне гімназіі нумар 14 павесілі правілы для наведвальнікаў. На першы погляд, што тут дзіўна? Але адно з правілаў выклікае здзіўленне. У абавязках наведвальнікаў уваходзіць знаходзіцца на стадыёне толькі ў стане алкагольна, наркатычна і таксічна ап'янення.
Яшчэ б такія правілы ўвялі для сельскай гаспадаркі ці ўвогуле для ўсёй краіны. Бо на цвярозы розум часам вельмі цяжка зразумець, што адбываецца. Пішуць, што на стадыёне здарылася звычайная абдрукоўка. Маўляў, не тое мелі на ўвазе, але цалкам магчыма, што гэта не памылка. У Пружанах на малой радзіме бізнесоўца Александр Зайцева ў ліпені запрацавала першая крама гандлёвай сеткі «Дуб зялёны». Прадаюць там не вырабы з дубу ці нейкія экалагічныя прадукты, а алкагольныя напоі, і гэта пачынанне павінна распаўсюдзіцца на ўсю краіну. Падобная крама ўжо адчыняецца ў Пінску, а далей проста дух захоплівае. Уся Беларусь адубее да та дуба. Брэнд «Дуб зялёны» належыць фірме «Главторгпред», дзе ва ўласнасці Зайцева толькі 51%, у каго ж астатнія 49%. А яны ў нацыянальна-алімпійскага камітэта, які ўзначальвае Лукашенка. Толькі не Александр, а Віктор. У гэтай фірмы таксама ва ўласнасці знаходзіцца бяспошліны супермаркет на мяжы з Польшчай. А можа, НАК Зайцев з Лукашэнкам малодшымі расшыфроўваюць не нацыянальны алімпійскі камітэт, а наш алкагольны камітэт. Вельмі ж на тое падобна. Таму і не любяць яны канкурэнтаў. Вось мужык з Маладзечна вырабляў добрую гарэлку з жыта. Можа, калі чуў ад Лукашэнкі, што самагонаваренне должно быць из жыта, таму і рабіў з жытняй мукі. З размахам 25 тонн прагі хадзіла ў яго чанах адначасова. Але дзяржава ў асобе Лукашэнкі ўбачыла ў ім канкурэнта. Зараз пакараюць мужчыну. Лепш бы заахвоцілі. А нашы героі пабачылі недзе на прасторах інтэрнэту, як праходзіў царкоўны фэст у Портлішчы Добчыцкага раёну. І ў іх узніклі свае прапановы. Ага, видела. Под иконами гэта паўзлі. Гэта ўжо можаш, каб урожай быў, каб год голодны не быў. О, так надо, як ён... Надо вон бачку Под бацькам. О, так и ползать. як сабранне сваё сабіраюць, гэта ж вялікае. А как ползали. Ой, і прынясці над імі. Не, як как у той залю ползали, дрывоеды дену. Каб гэта ягоны машкі, гэтыя О, масандры портрет усе. повесіць зверху. І каб яны паўзлі. Дай Не, Галька, как Машка трымала яго з кім-нибудь, з Колем мусіць. А яны уползали в эту залю, ну. Наша праграма выходзіць на дзень нараджэння Лукашэнкі. Што яму пажадаць з этой нагоды? Усё ў яго, здаецца, ёсць. Таму пажадаем яму здароўя, каб яшчэ пажыў на гэтым свеце. Але не ў якасці кіраўніка краіны, каб на свае вочы пабачыў, як разваліцца ўся яго сістэма, якую ён старанна выбудоўваў на працягу 3 з гакам дзесяцігоддзяў. А яна абавязкова разваліцца, бо трымаецца на адным чалавеку, на Лукашэнку. Ніхто іншы не зможа кіраваць краінай у той сістэме, якую выбудаваў Лукашенко. А мы з вами развітваемся. Пакуль не можам сказаць да наступнай сустрэчы, бо гэты выпуск быў проста спробай згадаць ранейшыя выпускі. Але шмат што залежыць ад вас. Калі лічыце вартым аднавіць навінкі, напішыце ў каментарах. Калі для вас гэта бяспечна. Да пабачэння. Жыве Беларусь! Слава Украіне!